Вітаю вас, дарагія гледачы! Мяне зовут Юлія, і мы працягваем разважаць над тым, як ветліва і правільна вітацца на беларускай мове. Ну што, пачнем? Так, а якія ёсць альтэрнатывы формам з выкарыстаннем адзнакі часу? Ну, па-першае, існуюць разнастайныя спецыялізаваныя вітанні. Напрыклад, у каталікоў гэта хвала Хрысту, хвала навекі, альбо слава Хрысту. Небезвядомае шалом мае вельмі падобны беларускі адпаведнік чалом. Ну, хіба ён трохі састарэлы сёння, або стасаваны толькі з войскам. Пытанне «як маецеся» ці «як маешся» можа выкарыстоўвацца ў складзе «добры дзень, як маецеся» ці «вітаю, як маецеся», але можа быць і цалкам самастойна. Вітанне «здароў» з'яўляецца часткай папулярнай раней канструкцыі «каб ты быў здароў», што ў агульных рысах больш ці менш тоесна расійскаму «здравствуйте». Аднак у беларускай мове павінна ж была адбывацца змена канчаткаў. Каб ты быў здароў, каб ты была здарова, каб вы былі здаровы. І гэтае правіла чамусьці не замацавалася. Сёння здароў успрымаецца як нешта нескланяльнае, самадастатковае сярэдняга роду. Проста здароў на ўсе выпадкі. А зараз я мушу зрабіць нешта страшэннае. Страшэннае прызнанне. Раней пры нефармальнай камунікацыі я нярэдка выкарыстоўвала слова «прывітанне». Мне яно падавалася такім энергічным, жыццярадасным. Чамусьці гэты аргумент не працуе. У беларускай мове яно не з'яўляецца ні родным, ні прыродным. Хаця само слово «прывітанне», як і слова «прывет», ёсць, але не для вітальнай канструкцыі. Прывітанне абазначае менавіта сам працэс вітання. Гэта больш ці менш тое, што ў расійскай мове слова «приветствие». Дык вы скажаце, некаторыя карыстаюцца пры сустрэчах менавіта словам «приветствие». І так, трэба разумець, што гэта мае жартаўліва-пафасны характар у такім разе. Слова «прывет» у беларускай мове азначае вельмі клапатлівае, прыязнае, цёплае стаўленне. Ад слова «прыветіць». Яшчэ некаторыя карыстаюцца словам «прывід». Не «прывід», гэта з іншай оперы, гэта з «прывіда» оперы, а «прывід» з «т» на канцы. То гэта слова з украінскай мовы. А ў беларусаў ёсць слова «вітаю». Вельмі прыемнае і даволі універсальнае слова. Карыстайцеся, калі ласка. Магчыма, вы дзесьці сустракалі альбо чулі такія вітальныя канструкцыі, як «вітай» ці «вітайце». Давайце паразважаем разам, наколькі яны мэтазгодныя. Звычайна на карысць існавання такіх формаў прыводзіць наступны аргумент, што яны з'яўляюцца аналагамі развітальных форм «бывай» і «бывайце». Аднак «бывай» і «бывайце» – гэта часткі выразаў «бывай здаровы» і «бывайце здаровыя». Але часткай чаго з'яўляецца «вітай» ці «вітайце» я, напрыклад, не ведаю. Калі вы ведаеце, напішыце, калі ласка, у каментарыях свае варыянты. Вельмі цікава будзе пачытаць. У мяне ёсць гіпотэза, што гэтае «вітай» пайшло ад каталіцкай малітвы, а канкрэтна ад анёльскага прывітання, калі арханёл Габрыэль кажа, звяртаючыся да Марыі: «Вітай, Марыя, поўная ласкі». Але ён кажа ёй не «добры дзень». Не, ён кажа ёй «радуйся, успрымай з радасцю тое чароўнае, што я маю табе зараз сказаць». Не буду падрабязна спыняцца на слэнгавых формах. Салют, прывітанкі, прывітулі і гэтак далей. У прынцыпе, у нефармальных стасунках, у коле сяброў, сваякоў, блізкіх людзей можна, як я лічу, паспрабаваць прывітацца любым словам пры жаданні. Тут галоўнае, каб вашы слухачы былі гатовы ўспрыняць такую інфармацыю, у стане вас зразумець. І варта захоўваць прыязную прывітальную інтанацыю, канешне ж. Напрыканцы нагадаю, што вітаецца першым малодшы са старэйшым, а ў дзелавым этыкеце гэта ніжэйшы па бізнес-статусе з вышэйшым па бізнес-статусе.
Той, хто уваходзіць у памяшканне, вітаецца з тымі, хто там знаходзіцца. Той, хто спазніўся, вітаецца з тым, хто дачакаўся. Гэта даволі лёгкія пытанні, а што тычна складаных, то для Беларусі гэта будзе наступнае. Ці ж трэба вітацца з незнаёмцамі, з якімі вы паволі лёсу апынуліся ў збліжаючых абставінах, напрыклад, у адным ліфце ці на лесвічнай клетцы ў пад'ездзе. Тут мы маем некалькі падыходаў, якія склаліся ў залежнасці ад умоваў бытавання. Лічыцца, што амерыканец, напрыклад, хутчэй павітаецца з незнаёмцам у ліфце, а беларус не. Чаму так? Тут мы маем дзве супрацьлеглыя мадэлі паводзінаў. І абедзве яны адпавядаюць этыкетным задачам ствараць пачуццё бяспекі, такім чынам зніжаць сацыяльную напружанасць. Калі чалавек вітаецца з незнаёмцам у ліфце, то гэта пра абазначаную прысутнасць. Ён як бы кажа: я вось, я перад табою, і я для цябе бяспечны. Калі чалавек не вітаецца з незнаёмцам у ліфце, як гэта прынята ў постсавецкіх краінах, то гэта, як ні парадаксальна, таксама заява пра бяспеку. Ён як бы дэкларуе іншаму: мяне тут няма, і я не бачу цябе, і цябе тут няма. Мы не ствараем адно аднаму пагрозы. Цяпер, калі вы ведаеце гэтае правіла, то можаце самі абіраць, які з двух падыходаў вам бліжэй. Але хачу вас папярэдзіць, калі вы ўсё ж вырашыце такі вітацца з незнаёмцамі, то вам могуць яшчэ спатрэбіцца навыкі смолтоку. А там ужо будьце зусім асцярожныя. Гэта можа зрабіць ваша жыццё значна прыемнейшым, а новыя знаёмствы куды больш імавернымі. Ну што ж, вось, напэўна, ўсё, што я хацела сказаць. Спадзяюся, вам было цікава, а можа, нават і карысна. Тады ў наступны раз мы троху паразважаем над нормамі сучаснага ліставання. Памятайце, што добрыя манеры адлюстроўваюць добрыя намеры, а этыкет гэта ў першую чаргу спосаб зніжэння сацыяльнай напружанасці. Дзякую вам за ваш час і увагу, праяўленую да гэтага відэа. І да новых сустрэч!